Рада вас вітаць, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брэст» у Міністэрстве дзяцінства. Я з нецярпеннем чакаю кожнай сустрэчы з вами. І сёння мы разам абмяркуем тэму, якая без перабольшвання з'яўляецца самай важнай у бягучы час. А дапамогуць нам удзельнікі нашага сённяшняга пасяджэння. Итак, сустракайце. Арсень. Прывітанне. Антоніна. Добрый вечер. И Дар'я. Вітаю вас. Рада вас вітаць, паважаныя міністры, на нашым пасяджэнні. І зараз давайте разбярэмся, хто з вас за што адказны, калі ласка. Я міністр вывучэння беларускай дзяржаўнасці. А я міністр важных падзей сучаснасці. А я министр посланняў для будучых пакаленняў. Дзякуй, паважаныя міністры. У такой цудоўнай кампаніі адчуваеш сябе часткай нейкай вельмі важнай каманды. Сябры, скажыце, калі ласка, а як вы разумееце гэтае слово «каманда»? Група людзей. Што яшчэ скажаце? Каманда гэта там, дзе дапамагаюць адзін аднаму, а потым разам шукаюць рашэнне праблемы. А якія бываюць каманды? Вялікія. Маленькія. Так, а яшчэ спартыўныя бываюць каманды. Мы з вами каманда зараз. Да. І я вельмі спадзяюся на тое, што мы каманда яшчэ і таму, што мы з вами аб'яднаныя нейкай адной мэтай ці справай, правільна. А зараз давайте з вами разбірацца, з каго ж складаецца каманда. Итак, міністр Даша ўжо сказала, што каманда гэта група людзей. У гэтай групе людзей ёсць свая справа. Калі каманда вельмі вялікая, то людзі ў самой камандзе таксама могуць аб'ядноўвацца, і імі кіруе нейкі адказны чалавек. Скажыце, а хто стаіць на чале гэтай каманды? Лідар. Лідар, правільна, які натхняе сваю каманду на добрую справу. Вераніка. Вельмі важная роля у кожнага удзельніка каманды, ад якога залежыць вельмі многа. А мне яшчэ вельмі падабаецца, што ў камандзе разам можна зрабіць вялікія справы. Пры цудоўнай камандзе я мяркую, што павінен быць прафесійны лідар, які будзе весці гэтую каманду як капітан на караблі. Якое цудоўнае параўнанне. Скажыце, калі ласка, якімі якасцямі, на вашу думку, павінен валодаць гэты лідар? Камунікабельны, разумны, прафесійны, дапамагаць людзям, вясёлы, добры, з пачуццём гумару, ветлівы, канешне, ветлівы. шчыра. Напэўна, павінен быць добры аратар, так, які добра размаўляе. Паважаныя тэлегледачы, дапоўніць гэты шэраг, хто такі лідар і якім ён павінен быць, вы можаце разам з намі з дапамогай тэлеграм-канала Міністэрства дзяцінства. Паважаны міністр, можа быць, вы мне прывядзіце яшчэ прыклад адной вельмі цудоўнай і вельмі прыгожай каманды. Я вам нават трошки падкажу. Гэта тычыцца усіх нас з вами. Вераніка, я здагадалася. Усе мы беларускі народ, жыхары Беларусі. Адна вялікая каманда, дзе ў кожнага ёсць свая праца і свая справа. Так, мы ўсе любім нашу радзіму. У кожнага свае таленты, свае здольнасці. І разам мы можам зрабіць нашу краіну яшчэ прыгажэйшай. Калегі, я хочу звярнуць вашу ўвагу на тое, што сёння ў нашай краіне вельмі важная падзея. Выборы прэзідэнта краіны, кіраўніка дзяржавы. Вераніка, атрымліваецца, што сёння дарослыя выбіраюць лідара нашай вялікай каманды беларускага народу. Менавіта так і атрымліваецца. Вы ўжо прагаласавалі? Так, я ўжо прагаласавала. А больш падрабязна пра выбары лідара беларускага народа вам сёння раскажа наш ганаровы госць. Мы запрасілі старшыню Брэсцкай абласной камісіі па выбарах прэзідэнта Рэспублікі Беларусь Каляду Александра Михайловича. Сустракайце. Прывітанне, міністры, прывітанне, тэлегледачы, прывітанне, Вераніка. Рада вас вітаць, Александр Михайлович, у такі, я бы нават сказала, урачысты, святочны дзень, так? Дома. Для нашай краіны. Нашы міністры сказалі, што беларускі народ гэта адна вялікая каманда. І сёння мы выбіраем лідара гэтай каманды. Ці
Слушно кажуть наші міністри. Вядома, конечно, весь наш народ – это одна команда. И сегодня проходят выборы президента Республики Беларусь. И от того, кого мы выберем президентом, залежить и дальнейшее развитие нашей краины и наш добробыт. Тому это вельми отказный день, и все слушно говорят министры. А хто такий президент? Ну, президент – это человек, який наділений великими повномоцтвами. Это лідер нації, який представляє нашу державу на міжнародному узровні, з'являється головнокомандуючим узброєними силами, призначає міністрів. У його много повномоцтв, тому це вельми відказна справа вибрати достойного президента. Александр Михайлович, а чому менавіта вибори президента? Гэта атрымліваецца, што народ Беларусі сам выбірае таго, кого хочуць бачыць лідарам нашай вялікай каманды. Вядома, мы дэмакратычная краіна, і таму кожныя 5 гадоў мы выбіраем прэзідэнта нашай краіны. І вось зараз праходзяць выбары, у нас есть 5 прэтэндэнтаў на прэзідэнцкую пасаду, і ўсе нашы выбаршчыкі, якія дасягнулі 18 гадоў, прыходзяць да скрыняў галасаванняў і галасуюць за таго кандыдата, які ім здаецца найбольш падрыхтаваным для гэтай пасады. І таму правільна мы выбіраем сваю будучыню. От, бачыце, паважаныя міністры, нездарма мы з вами разбіраліся, якімі якасцямі павінен валодаць лідар. Александр Михайлович, а вы ўжо прагаласавалі? Вядома, сёння дзень выбараў, у меня вельмі напружаная праца сёння, таму я прагаласаваў датэрмінова. А растлумажце, калі ласка, датэрмінова гэта як? За 5 дзён да асноўнага дня галасавання, да сённяшняй даты, 26 студзеня, можна прыйсці на участак для галасавання і аддаць свой голас. Ну, гэта значыць, калі нехта працуе, напрыклад, у Так. гэты дзень, ці ў камандзіроўку паехаў, усё адно ёсць магчымасць выказаць сваё Так. меркаванне і прагаласаваць. Нямало за людзей таго знаходзяцца сёння на службе, на працы, якім цяжка ў сённяшні дзень адарвацца ад працы і прагаласаваць. Таму яны могуць прагаласаваць датэрмінова. Александр Михайлович, калі грамадзяне ўдзельнічаюць у выбарах, яны выбіраюць будучыню. Вядома, абіраем нашу будучыню, таму што хто стане прэзідэнтам, ён жа валодае вялікімі паўнамоцтвамі, як я ўжо сказаў, і таму ён накірунак развіцця нашай дзяржавы і як мы будзем жыць у бліжэйшыя 5 гадоў і на больш далёкую перспектыву. Таму это вельмі важна. Александр Михайлович, а колькі ўсяго у Беларусі выбаршчыкаў, людзей, якія выбіраюць вось гэтага лідара беларускага народа? Ну, перш за ўсё хочу сказаць, сколькі у Брэсцкай вобласці выбаршчыкаў. У нас 999 тысяч з невялікім. Звычайна па Рэспубліцы Беларусь больш 6 мільёнаў. Прэзідэнтам будзе выбраны той чалавек, які набярэ больш, чым 50% ад выбаршчыкаў, якія прынялі ўдзел у галасаванні. Кожны голас мае значэнне. Таму важна прыйсці на участак для галасавання і аддаць свой голас за таго кандыдата, які вам падабаецца. Александр Михайлович, гэта значыць, адзін голас можа быць вырашальным? Ну, вядома, калі, напрыклад, хтось з кандыдатаў набярэ на один голас менш, чым 50%, то ён не будзе выбраны. Таму і один голас можа рашыць усю справу. Паважаныя міністры, а якую будучыню бачыце вы? Каб захоўваўся мір. Каб надалей прыгажэла і развівалася. Я хачу, каб усё добрае, што і зараз, захавалася. Вельмі добрая думка. Я згодна з міністрам Антанінай і з вамі, сябры, сапраўды вельмі многа добрага мы зараз маем. Вельмі б хацелася, каб гэта захавалася у нашай краіне. Паважаныя міністры, ганаровы госць. Вось мы падрыхтавалі такія сэрцайкі, калі ласка, міністрам па 2. Александр Михайлович Дякую. І нам з вами- таксама дасталося. Да, па аднаму. Глядзіце, мы тут на іх напішам свае пажаданні для будучыні нашай краіны. А пасля прымацуем іх вось да гэтай цудоўнай выявы. Паважаныя міністры, ці ёсць яшчэ пытанне да ганаровага госця? Александр Михайлович, вы сказалі, што сёння ў выбарах удзельнічаюць грамадзяне, якім споўнілася ўжо 18 гадоў. Нам пакуль менш. А ці можам мы нейкім чынам ужо зараз паўдзельнічаць у лёсе нашай радзімы? Вядома,
потому что ваша основная задача же добра вучыцца, каб у дарослае жыццё ўвайсці адукаванымі, падрыхтаванымі інтэлектуальна і фізічна. І таму это вельмі важна, каб вы занималіся творчасцю, добра вучыліся. У школе, я думаю, у вас есть шмат магчымасцей для самарэалізацыі. І таксама там есть органы самакіравання вучнёўскага. І калі трохі падрасцеце, я думаю, што вы таксама будете іх удзельнічаць і быць лідарамі школы. То бок вы будете падрыхтаваны для дарослага жыцця і, магчыма, станеце і міністрамі, а можа, нават і прэзідэнтам станеце. Ну, пакуль трэба яшчэ добра вучыцца, так? Трэба добра вучыцца. Пакуль мы размаўлялі, мы ўжо напісалі нашыя пажаданні для будучыні Беларусі. Паважаныя міністры, давайце зачытаем, калі ласка. Я б вельмі хачу, каб наша краіна была вельмі прыгожая, каб яна квітнела і людзі, якія ў ёй жывуць, любілі яе. Каб наша краіна упрыгожвалася з кожным годам, каб квітнела і прыгажэла. Беражыце тое, што ёсць у нашай краіне. Любіце і паважайце радзіму. Александр Михайлович. Міру, шчасця, дабрабыту. Так, а я таксама ўзгадала вельмі добрыя словы. Звяртаемся да Беларусі, вечна жыві і квітней Беларусь. Адкуль гэтыя словы? З гімна. Малайцы нашыя міністры. Мы попросім Дар'ю і Арсеня прымацаваць у гэтыя сэрцыкі сімвалы нашай любові і павагі да нашай радзімы, да выявы Беларусі. Калі ласка, я мяркую, што таксама можна і вам, тэлегледачы, працягваць пісаць свае пажаданні для будучыні Беларусі. Дзякуй, сябры, паглядзіце, як прыгожа атрымалася. Наконт будучыні, скажыце, а калі мы даведаемся, хто стаў прэзідэнтам? Першыя вынікі мы даведаемся яшчэ ноччу сённяшняй. Ну, а афіцыйныя вынікі, як будзе ўсё ісці по плану, по календарнаму, то я думаю, што у нядзельны тэрмін будут подведены вынікі цэнтральнай камісіі. Дзякуй, Александр Михайлович. Я спадзяюся, што нашыя міністры ўсё уважліва слухалі, бо зараз нам неабходна з вами падвесці вынікі нашага сённяшняга пасяджэння. І так, сябры, якія высновы зробім? Калі ласка. Выбары прэзідэнта – гэта вельмі важная і вялікая падзея, у якой удзельнічае народ Беларусі. Прэзідэнт – кіраўнік дзяржавы, лідар, які ўвасабляе адзінства народа. Беларускі народ – гэта вялікая каманда, дзе кожны дбае пра лёс краіны. Александр Михайлович, вельмі адказны момант. Калі ласка, азнаёмцеся з высновамі нашых міністраў. Всё правильно написано. І калі згодны, калі ласка, стаўце свой подпіс. З задавальненнем. Ну, а мы, паважаныя міністры, замацуем ваше вельмі важнае рашэнне нашай міністэрскай пячаткай. Александр Михайлович, скажыце, калі ласка, ёсць яшчэ магчымасць далучыцца да гэтай кампаніі і аддаць свой голас за выбранага кандыдата? До закрыцця участкаў засталося яшчэ 2 гадзіны, таму калі хтосьці не паспеў прагаласаваць, я запрашаю прыйсці на участак для галасавання і аддаць свой голас за таго кандыдата, які вам падабаецца. Дзякую вам, сябры. На гэтым пасяджэнні Міністэрства дзяцінства завершана, але заставайцеся разам з намі, бо наперадзе нас яшчэ чакае чытанка. Дарагія сябры, сёння мы з вами ўпэўніліся, што мы, беларускі народ, адна вялікая каманда, дзе кожны на чале са сваім лідарам дбае пра лёс нашай краіны. І сёння мы разам з вами прачытаем верш, які напісаў Міхась Пазнякоў, а называецца гэты верш «Адказ сыну». Што такое быць сынам? Гэта значыць, сынок, палюбіць, як святыню, свой радзімы куток. Нашу мову і песні, што бацькі збераглі, дружбу клопатам веснім мацаваць на зямлі. Гэта значыць заўсёды шчырым, сыне мой, быць, дзеля шчасця народа і вучыцца і жыць. Гэта значыць, мой сыне, рупным быць у сяўбе, каб заўжды добрым імем людзі звалі цябе. Які цудоўны верш. Абавязкова паразважайце на гэтую тэму. А мы ж з вами сустрэнемся зусім хутка. Роўна праз тыдзень на тэлеканале «Беларусь 4 Брэст» у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!